У сённяшняй праграме мы будзем гаварыць пра жыццё і творчасць паэта Ізяслава Катлярова. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Шановныя сябры, сёння ў нас незвычайная праграма, таму што таго суразмоўцы, з якім мне хацелася б сёння пагаварыць, фізічна, на жаль, сёння няма. Гэта вядомы наш паэт светлай памяці Ізяслав Рыгорович Катляров, які пакінуў яркі след у беларускай літаратуры, яркі след у беларускай паэзіі. Я ўдзячны яму за пераклады маіх вершаў. Ён перакладаў не толькі мае вершы, ён даў жыццё на рускай мове многім беларускім паэтам, якія друкаваліся ва ўсесаюзных расійскіх часопісах, часопісах іншых рэспублік. І сёння гаворка пра яго і гаворка небачная з ім, з яго супругай, вядомай паэткай нашай, лаўрэатам нацыянальнай прэміі Софіяй Шах. Гэты тандем склаўся, толькі я лічу, не інакш па волі, па вялікаснай міласці Господа Бога. Вось, не інакш. І зноў-такі я на ваше пытанне, на ваши прапановы, я зачитаю вось гэты верш. Ад боская міласці, боская шчырасці мы зараз і маем адно аднаго. Між гэтай будзённай зямной рэчаіснасці, між гурту людскога, між тлуму яго. І дні нашы клопатам скрозь падначалены, турботам даўно ўжо канца не відаць, за імі няўхільнымі і мы звычайнымі. Як неасцярожна ўжо тыдні лясяць, але раскрываюцца далі таемныя, але разганяецца хмарная астынь, і зноўку знімаюцца душы ўзаемныя ўвысь паднябесную вечную сінь, і зноў над быццёвай, над сціснутай шэрасцю, над буднай патрэбай, над безліччу спраў гучыць дыялог наш нароўні з бязмежнасцю, як Бог тое міласна даў. Толькі дзякуючы яму я і увайшла ў гэтую паэзію. Дзякуючы яму я паспрабавала сябе ў фарбах, паспрабавала, я не лічу сябе мастачка, я звычайная капіршчыца, але калі душа жадае, чаму не карыстацца фарбамі. Вось, это мой верш. А вось яго верш, адказ на мой. Вместе, за пороги на порог, да, к благословенному порогу. Слава Богу, я не одинок, нет, не одинок я, слава Богу. Все с любовью, все у нас любя, так друг другу мы необходимы, что уже не только для себя, но и для других неразделимы. Что там позади, впереди, даже смерти та порой как мнимость. Боже правый, все же пощади эту нашу всю неразделимость. Ты ведь нам однажды так помог, сделал, что посильно только Богу, вместе за порог и на порог. Да, к благословенному порогу. Ну что ж, светлой памяти Ізяслава Рыгоровича. Конечно, Софья Миколаевна, мы про гэта говорим, и про што б вы не говорили, вы говорите про Ізяслава Рыгоровича. И, конечно, пачатак вашей творчасці і ваша беларускамоўнасць таксама звязана менавіта з Катляровым. Справа тым, што я пачынала на рускай мове. І калі я ў 1983 годзе прынесла ў рэдакцыю Ізяславу Рыгоровичу, то ўпершыню з ім пазнаёміўшыся, прынесла свае вершы рускамоўныя. Ён, конечно, нешта адабраў, там тое-сёе. Вось, потом другі, трэці, я прынесла яшчэ рускамоўныя. І аднойчы ён нечакана мне раптоўна так рэзка гэта прагучала яго словы. А почему бы вам не перейти писать на белорусском языке? Мову ведаете? Ну, я помахала головой, конечно, в школе учила, одним, другим институте проходили, учила мову. И он каже, вот и попробуйте. И что вы думаете, я пришла до дому,
Я ж такий чоловік, мені коли вже завдання, треба одразу починати, так, все бігом. Ось. І я таким настрої, це мене так ошеломило, ну так нечекано було, що я у трагічний мамаль настрой написала ось цей вірш. Покидаю тебе та розвітання з русською мовою. Покидаю тебе, покидаю, не бачу ратунку ніде, ось опошнє слово згорає у раптовне навалі біді. Полічи, гэта просто, так просто, отцуратися довірливих зор, знов куладить незвиклий окросни, серце кинуть у новий віхор, покидаю, як бицем ступаю на незведаний остров життя. Ось і голос уже затихає, ось агор твоя тінь забиття. Ось таке розвітання з русською мовою. Ну, вы не развіталіся з русской мовой. Вячеслав Григорович писав по-русски. Я ж тоді не ведала, що я буду тандем, як ви кажете. І він, ви розумієте, він якраз перекладав вас на русскую мову, і ваші вірші були так само і друкувалися, і були перекладені їм на русскую мову. І от я бачу, ви хочете вірш почитати. Вельми хочу. Гэта уже пожовціло часу. Йому каля 70 годов этому листочку. Каля 70 годов. Його написав 18-годовий Ізяслав Григорович Котляров. Коли він вчився, мабуть, десь у 10 класі вечірньої школи, тому що він днем працював, а закінчував вечірню школу. Називається він «Поети». Але він так гучить, він не втратив своєї актуальності. І я його зачитаю з вашого дозволу. Ми починаємо з книжок трудових, с простых рабочих будней начинаем. Нас учит жизнь, и никаких других учителей мы так не понимаем. И если стих шершавее руки, зато как руки он упрям и крепок, и никогда мы жизни вопреки за кем-нибудь не зашагаем слепо, и никогда не будет фальши слов, и никогда не заимеем позы, ведь мы несем на голосах стихов свои заводы, фабрики, колхози. Ну, ведаєте, ну як сучасно гучить, з яким помкненням у будущее. Це ж 70 років назад, молодий хлопець, юнак. Яке помкнення у світлої будущее, яке помкнення, яка бадьорість, який оптимізм в цьому вірші. У Світлогорську створена була картинная галерея. Вона з цього часу вийшла в п'ятірку лепших. Районна галерея, але вийшла в п'ятірку лепших по республіці. Нам допомог розвиттю нашої галереї наш земляк, мастак, викладчик Академії мистецтва нашої білоруської, Володимир Зінкевич зі своєю жонкою Валентиною Сидоровою, яка так само викладчиця цієї академії. А після зав'язалися сябровські контакти з народними мастаками Гаврилом Харитоновичем Вашенком, Леонідом Дмитриевичем Щемельовим, з сім'єю народного мастака Барановського Анатолія Васильовича. Ось, Владимир Іванович Стельмашонок у нас показував свої твори. Ми мали дочинення до вистав і знайомства з Михайлом Савіцьким, Орліном Кашкуревичем, Георгієм Поплавським. Коротше кажучи, у нас показували свої твори амальці не всі народні мастаки. Ось. Ну, і це, звісно, повпливало на те, що галерея заімела ім'я. Заімела ім'я. На сьогоднішній день у її фонді 640 творів графічного і мистецького накерунку. Видите, є цікавий факт. Неяк одного разу до нас завітали супрацовники Національного мистецького музею і пропонували зробити у їх виставу. Мистецький музей і наша районна галерея. Ізяслав Григорович поцікавився, а якими критеріями будемо керуватися при відборі картин? І вони сказали, як нам здалося жартовне таке, дайте нам те, чого у нас немає. Видите порівняння, що це Національний мистецький музей, а що наша районна галерея. І знайшлося те, чого в нас нема. Поглядели 100 картин, одобрали 61, і це була вистава у Національному мистецькому музеї під назвою «Мистецтво зі світлого города». Ну, амаль, я думаю, сенсаційний, да, прийшла на хорошому рівні. Ось такий цікавий факт. Так само говорить про те, що наша галерея все-таки, з рівня такого, як кажуть, народні мастаки, не зовсім районного рівня.
Скажыце, вось, а якім чынам нарадзілася гэта ідэя? І вот Ізяслав Рыгорович цікавіўся выяўленчым мастацтвам. Наколькі вы цікавіліся выяўленчым мастацтвам і калі з'явілася гэта ідэя менавіта вот стварыць гэтую карцінную галерэю, таму што вы знаеце, сапраўды далёка не кожны горад мае такую галерэю і такія сувязі з такімі вядомымі мастакамі. У нас мясцовы мастак Герман Михайлович Пранішнікаў, это потомок далёкіх Пранішнікавых, вядомы з іх асабліва Ларыён Михайлович Пранішнікаў. Это майстры, старыя майстры, як это кажуць, тэхніка вот бывае старых майстроў, да. Так вот, ён, яго карціны такога накірунку, ён Ізяслава Рыгоровича так усё увесь час падбухторваў, давайте створым, будзем паказваць, і такое. Але без тагачасна на той час старшыні Александра Серафімовича Капсона это было бы амаль немагчыма адкрыць. Это ж, па-перша, трэба памяшканне адпаведнае, каб яно было. Ну і з дапамогай таксама управляючага Белпромстройбанка на той час Сергея Леонидовича Панкаўца. Вот Ізяслав Рыгорович, Капсон і Панкавец аб'ядналіся і агульнымі намаганнямі знайшлі памяшканне. І на пачатку было толькі две залы, две. З цягам часу мы расшырылі галерэю до 4 залаў. А вот зараз уже літаральна гадоў 3 назад, 4, мабыць, з'явілася і 5-я. То есть мы пашыраліся, першы паверх там, няхай уже выбачаюць, кагосьці высялялі, давалі лепшы ім куток, лепшы куток, а займалі карціны дадаткова залы. Ну, скажыце, і вось вас это натхніла на нейкія свае мастацкія работы? Яшчэ як натхніла? Справа тым, што 16 гадоў, на працягу якіх Ізяслав Рыгорович кіраваў галерэяй. Ось, яны дарма не прыйшлі праз мой зрок і праз маю душу і сэрца. Мы ж наведвалі майстэрні мастакоў, народных, заслужаных, розных. А я яшчэ слухала гутаркі, каб вы ведалі, каб вы чулі, якія былі гутаркі, як Ізяслав Рыгорович умеў размаўляць на адной мове з мастакамі. Я здзіўлялася, я захаплялася, а ўсё гэта падсвядома неяк адкладвалася ўва мне. І я аднойчы падумала пра мастакоў, калі яны могуць, чаму не могу я? Наіўнае пытанне самой сабе задала, наіўна, нават звышнаіўнае. І да ўсяго яшчэ справа тым, што я пішу вянкі вянкоў. І маёй душы нешта стала цесна не толькі ў вянках вянкоў. І я подумала, можа быць, я фарбамі выкажусь. Уже так напоўніцу выкажусь, каб атрымала нейкае задавальненне і уже зразумела, уже я нарэшце сказала ўсё, што хацела. І пагэтаму я яшчэ з гэтай прычыны, мабыць, узялася за фарбы. Мы говорили тут, конечно, коротко вельмі, але все-таки, может быть, я нейкае пытанне не задаў, якое б вы хацелі, каб я вам задаў. Ведаеце, я пераглядаю іншы раз ваши перадачы. Не ўсе падрад, скажу, што не ўсе, але вот апошняя мне спадабалася так, чым асабліва спадабалася. Яны у вас насычаныя, цікавыя перадачы, а вот менавіта гэтым канцоўкай вы са сваёй суразмоўцы папярэдняй завяршылі яе, каб яна задала сама сваё пытанне і на яго ж адказала. Это такі цікавы паварот. Ведаеце, я павінна гэта зрабіць. Ну, калі ласка, для мяне гэта нечакана. Можете не зрабіць, але я готовая. Я магу сама себе запытаць, чаму так Господь Бог абышоўся, што ранавата нас разлучыў, якая яго мэта была забраць Ізяслава Рыгоровича зараз. А адказу няма. Ну да, на жаль, ніхто не можа адказаць на гэтае пытанне. Ну, тым не менш, я жадаю вам ўсё-такі, захоўваючы гэтую светлую памяць, ўсё-такі жыць, ісці наперад, ствараць. І я спадзяюся, што мы яшчэ немало пачытаем хорошага
выдадзенае ў нашых выдавецтвах і тое, што напісана вамі. Дзякуй вялікі за тое, што вы прыехалі да нас. Шчасця, плёну, поспехаў. Я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцяй была паэтэса, лаўрэат нацыянальнай літаратурнай прэміі Соф'я Шах. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.